Вітаем вас, сябры, і запрашаем пазнаёміцца з маладымі музыкантамі, лаўрэатамі 5-га рэспубліканскага творчага радыёконкурсу «Маладыя таленты Беларусі». 5-й юбілейны конкурс мы прысвяцілі 90-годдзю беларускага радыё і году моладзі. Ён прайшоў па трох намінацыях: эстрадны вакал, інструментальная музыка і спадчына. Адметна, што ў юбілейны год і для конкурсу, і для радыё мы атрымалі рэкордную колькасць заявак – 310. А ўсяго за перыяд існавання ў конкурсе прынялі ўдзел больш за 1000 маладых музыкантаў з розных куткоў Беларусі. Многія з нашых лаўрэатаў заахвочаны спецыяльным фондам прэзідэнта па падтрымцы таленавітай моладзі. Таму можна лічыць, што наш радыёконкурс стаў адным з самых прэстыжных у краіне. Пра гэта сведчыць і тое, што пераможцы ў намінацыі «Інструментальная музыка» атрымліваюць права выступіць у суправаджэнні сімфанічнага аркестра «Белтэлерадыёкампанія». Thank you.
Thank you.
Лічыцца, што ва ўсіх конкурсах, у тым ліку і музычных, ёсць пэўны элемент спартыўнасці. Хаця прадмеркаванне на першае, другое, трэцяе месца. Але ж у мастацтве нельга ўсё раскласці па паліцах, як, напрыклад, адказаць на пытанне, хто першы – Моцарт ці Бетховен, Чайковскі ці Рахманінаў. Сапраўды, а паколькі адна з адметнасцей нашага радыёпраекта – гэта інструментальная разнастайнасць, перад журы стаяла даволі складаная задача выбраць лепшых выканаўцаў, якія іграюць на самых розных інструментах – раялі, цымбалах, домры, кларнеці ці акардэоне. Ну, а гэта сведчыць пра тое, што маладыя таленты Беларусі можна па праве назваць не толькі эксклюзіўным праектам, але і конкурсам індывідуальнасці. Thank you.
Thank you.
Конкурс «Молодые таленты Беларуси» проходить у три этапы. Первый – прослуховывание записов, другий и третий – концертное выполнение творов у Великой студии Дома радио. С 310 выканавцев у другий тур были допущены 153. У третьем выступили 89 конкурсантов, 27 из них у номинации «Инструментальная музыка». Уличивая колькость и высокий выканальницкий узровень молодых музыкантов, жюри вырешило присудить несколько других и третьих премий.
Thank you.
Многія з нас па-рознаму ставяцца да конкурсаў і не заўсёды станоўча. Хтосьці называе іх вымушанай неабходнасцю, а хтосьці нават неабходным злом. Як кажуць, у кожным жарце ёсць доля праўды. Але трэба прызнаць, што конкурсы сталі часткай жыцця маладых, таленавітых і перспектыўных артыстаў. Яны даюць стымул зрабіць сур'ёзны крок у сваім творчым развіцці, дапамагаюць сканцэнтраваць эмацыянальныя і творчыя сілы. А ў нашым выпадку, апрача ўсяго, дораць унікальную магчымасць выступіць у суправаджэнні сімфанічнага аркестра Бел тэлерадыёкампаніі.
Thank you.
Ёсць вялікае мноства самых разнастайных конкурсаў, але нямногія з іх, у адрозненні ад радыёконкурсу «Маладыя таленты Беларусі», адкрываюць перад маладымі выканаўцамі шлях у радыё і тэлеэфір. Мы жадаем, каб гэта абавязкова дапамагло нашым лаўрэатам знайсці сваю дарогу на музычны алімп.